Малітва да святога арханёла Міхала. Святы арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і ўваскрасенне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначаныя на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб спакоі, каб перамог уладу сатаны, сеібіта хаосу, і каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць касцёлу. Няхай беззаганная панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы арханёле Міхале, абаронца хвалы найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі твайму закліку. Хто ж, калі не Бог? Амэн. Малітва да святога арханёла Рафала. Пане Божа, май ласку паслаць нам на дапамогу святога арханёла Рафала. Верым, што ён заўсёды знаходзіцца перад абліччам тваёй велічы. Таму просім, няхай ён прадставіць табе нашыя сціплыя малітвы, каб атрымалі мы благаслаўленне тваё праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Малітва да святога анёла Ахоўніка, паводле святога Алаізія. Мілы Богу анёле, ты мяне, даручанага тваёй святой апецы, з пачатку майго жыцця абараняеш, асвячаеш і вядзеш. Ушаноўваю і люблю цябе як свайго апекуна. Тваёй апецы цалкам аддаюся і пакорна прашу цябе, каб, незважаючы на няўдзячнасць маю і занядбанне тваіх натхненняў, ты не пакідаў мяне, але каб мяне, блукаючага, спагадліва накіроўваў, няўмелага навучаў, а калі падаю, падтрымліваў, засмучанага суцяшаў, а ў небяспецы ратаваў заўсёды, пакуль не давядзеш мяне да вечнага шчасця. Амэн. Малітва да святога апекуна. Святы апякуне, імя якога я нашу, мой літасцівы апякуне, тваёй апецы, асабліва ў сённяшні дзень, я аддаюся і прашу, каб ты сваім заступніцтвам перад Богам дапамагаў мне ва ўсялякіх патрэбах маіх, ратаваў ад зла і выпрасіў для мяне ласку вернага наследавання тваіх цнотаў. Учыні, мой дарагі апякуне, каб я захаваў вернасць Богу, нягледзячы на ўсе нягоды зямнога жыцця, і заслужыў ласку шчаслівай смерці. Амэн.